Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, і вы на канале Каля культуры. Тут я распавядаю аб беларускім і сусветным мастацтве, музеях ды іншых цікавостках. І ведаеце, чым больш доўгі час я фізічна знаходжуся па-за межамі краіны, тым складаней мне захоўваць сувязь непасрэдна з тым, што адбываецца ў яе музеях ці галерэях. Але тым больш яскрава я адчуваю жаданне больш грунтоўна пазнаёміцца з гісторыяй нашага мастацтва. Закрыць хаця б некаторыя белыя плямы ў сваіх, трэба сказаць, фрагментаваных ведах. Калі вы таксама жадаеце зрабіць паслядоўнае падарожжа па эпохах беларускай выяўленчай спадчыны, то далучайцеся. Таксама буду вельмі рады вашым лайкам, падпіскам, каментарам, таму беражыце сабе і пачынаем. І пачаць я хачу па хардкору, з самага пачатку, з каменнага веку. І тут адразу ёсць складанасць. Бо я ўпэўнены, што кожны беларус шмат разоў чуў і бачыў на свае вочы, што рэльеф у нашай краіны ў значнай ступені сфарміраваны ледавікамі. Яны прыходзілі ды сыходзілі, прыцягвалі на нашу зямлю вялізныя камяні ледзь не са Скандынавіі і кожны раз перапахвалі паверхню зямлі. Гэта прывяло насамрэч да вялікіх складанасцяў у даследаванні матэрыяльнай культуры першых насельнікаў нашай краіны. Бо рэшткі паселішчаў, вырабы з не вельмі трывалых матэрыялаў, культурныя слаі, то бок усё тое, што можа дапамагчы зразумець штосьці пра жыццё неандэртальцаў ці першых краманьёнцаў. Тут бязлітасна злізваў чарговы ледавік, што твая карова аўдумала, тая, што з германа-скандынаўскага міфа. Канешне, нават у гэтых умовах знікае не ўсё. Адносна нядаўні прыклад знаходак ля вёскі Агова – гэта сенсацыя, якая аднамаментна пасунула ў мінулае перыяд засялення Беларусі людзьмі ў некалькі разоў. Я знайшоў даціроўкі ў 250 тысяч год, а ў адмысловым эпізодзе падкаста «Так склалася гістарычна» археолог Александр Вашанаў кажа ўвогуле пра 400-500 тысяч год мінімум. Падкаст, дарэчы, шчыраю, спасылка, як заўсёды, будзе. Цікава, што пры такой даціроўцы гэта дакладна нават не неандэртальцы, а чалавек гельдельбергскі. Дарэчы, і тыя, і іншыя – гэта не нашыя продкі, бо мы з'яўляемся нашчадкамі краманьёнцаў, выніку другога сыхода людзей з Афрыкі. А геныя былі хутчэй будучымі ахвярамі нашых продкаў. Пры ўсёй цікавасці знаходак у Агова і ўвогуле самых старажытных стойбішчаў якісьці, яны не вельмі датычацца тэмы гэтага каналу, бо казаць пра асэнсаваную наўпростава-мастацкую дзейнасць гэтых чалавечых істотаў мы не можам. А мне хочацца засяроджвацца менавіта што на мастацкім баку старажытных артэфактаў. Пячораў, што маглі б захаваць нам значна больш пазнейшае мастацтва мадленскай культуры позняга палеаліту ці мезаліту пасля, як у Іспаніі ці Францыі, у нас таксама няма. Таму вымушана пачнем са скульптуры, малай пластыкі. І вось тут, шаноўнае спадарства, мне трэба зрабіць важны дисклеймер. Па сабе ведаю, што шмат у каго з нас успрыняцце да гістарычнага мастацтва на Беларусі абмяжоўваюцца шклоўскім ідалам. Але гэта памылка. Па-першае, ён значна больш малады і датуецца ў шырокім дыяпазоне ад 6 да 13 стагоддзя, так ці інакш сярэднявеччам. А па-другое, менавіта шклоўскі ідал і вінны ў нашым вельмі спрошчаным і паверхневым успрыняцці даўніны. Але не гэты шклоўскі ідал, а гэты. Так, страшэннае недафінансаванне месцаў захавання, даследаванне рэпрэзентацыі культуры, а таксама музейнага абсталявання, адсутнасць мадэрнізацыі музейных установаў, агулам такое грэблівае стаўленне да культуры як чагосьці другаснага, не вельмі значнага. Усё гэта натуральныя вынікі той адміністратыўна-ўпраўленчай сістэмы, што была пабудавана не вельмі адукаванымі людзьмі на чале з Аляксандрам Лукашэнка. І, дарэчы, параўнанне шклоўскага ідала з гэтым палітычным дзеячом грунтуецца не толькі па месцы, так бы мовіць, паходжання. Проста паслухайце апісанне з Вікіпедыі.
Таксама немагчыма суаднесці ідал з пэўным бажаством, але абапіраючыся на ўскосныя дадзеныя, як, напрыклад, заплюшчаныя вочы ідала, можна выказаць здагадку аб прыналежнасці бажаства да хтанічнага свету, свету памёрлых продкаў. Фалічная форма можа сведчыць аб функцыі плоднасці і ўрадлівасці. На ўзроўні паэтычнай метафары гэта падабенства мяне ўражвае. Хтанічнасць, апантаннасць урадлівасцю, апрокінутасць у сваю асабістую трошкі ўяўную мінуўшчыну. Увогуле, такое адчуванне, што ўвесь гэты пасаж пра ідала і Лукашэнку мог бы быць сфармуляваны Сергеем Чалым. Ён любіць падобнага кшталту паралелізмы. Ну а я са свайго боку прапаную вам альтэрнатыву. Так, значна лепшы ідал. Ідал з асаўца. З асаўца. Па-першае, ён больш старажытны, значна больш старэйшы і датуецца часамі неаліту, то бок яму некалькі тысяч год. Увогуле, неаліт – новы каменны век. Часам мне падаецца, што новы каменны век – гэта фармулёўка, якая больш пасуе тым навінам, што мы бачым у ТГ, у адмысловых пабліках апошнім часам. Але гэта таксама паэтычныя метафары. Дык вось, неаліт на тэрыторыі Беларусі пачаўся ў канцы 5-га і ў 4-м тысячагоддзі да нашай эры. Тады клімат значна пацяплеў, усюды раслі лісцевыя лясы, рэльеф і рачная сетка ў асноўным набылі сучасны выгляд, а невялікія паселішчы з наземнымі або паўзямлянкавымі жытвамі найчасцей размяшчаліся побач з ручаямі, з рэчкамі, на берагах старыц і пясчаных дзюнах. Асноўнымі заняткамі насельніцтва былі рыбалоўства, паляванне і збіральніцтва. У тыя часы удасканальваліся спосабы апрацоўкі каменю і пашыралася шліфаванне сякер, долатаў, цёслаў, матык. І найважнейшая адзнака неаліту – гэта пачатак керамічнай вытворчасці. Гліняны посуд ляпілі ўручную, апальвалі на вогнішчы, і вынаходніцтва гэтага посуду дало магчымасць палепшыць спосабы прыгатавання і захоўвання ежы. Зрэшты, тады пачалі выкарыстоўвацца камбініраваныя прылады працы, серпападобныя нажы і іншыя. І калі вам не падаецца гэта вялікім крокам наперад, то вось якую цікавую думку я пачуў у відосе расійскага антраполага Станіслава Драбышэўскага. Ідэя састаўнога інструмента – гэта сапраўдная рэвалюцыя, бо на гэтым прынцыпе базуецца ўся наша цывілізацыя. Вопратка, дом, воз, карціна, машына, камп'ютар, ракета – усё гэта ёсць састаўнымі прадметамі. Ідэя змяшчэння розных матэрыялаў у адным аб'екце. Без гэтага першага крока ўсё нашае матэрыяльнае атачэнне было б немагчыма. Цікавая ідэя, праўда? Вартая развагі. Але вернемся да нашага ідалу. Ён зусім невялічкі і хутчэй за ўсё быў навершам нейкага жазла. Рысы твару выразна выяўленыя, стылізаваныя і вельмі мастацкія. Прытым у нашым сучасным сэнсе. Мне гэтая стылістыка нагадвае творы выбітнага скульптара-мадэрніста пачатку 20-го стагоддзя Канстанціна Бранкузі. А вось калі папрасіць Google зрабіць пошук па выявах, то ён прапануе шматлікія параўнанні з афрыканскімі маскамі ці кікладскімі ідаламі. Дарэчы, таксама вельмі старажытнымі. І ўсё гэта не дзіўна, бо шмат хто з артыстаў пачатку 20-го стагоддзя шукаў натхнення і адказаў на свае мастацкія пошукі ў нееўрапейскіх ці архаічных культурах. Ці не самы вядомы прыклад, бадай што авіньёнскія дзеўкі Пабло Пікаса. Ну а сярод беларускіх майстроў ды майстрых таксама можна знайсці паралелі. Такім чынам, гэтага нашага ідала, якому больш за 4000 год, мы можам сёння спажываць не толькі гістарычна, але як мастацкі аб'ект. Ім можна любавацца, атрымліваць эстэтычную асалоду. І гэта, мне здаецца, сапраўдны цуд. Прытым яшчэ і цуд захаванасці, таму што зроблены ён з рога, то бок з арганічнага матэрыяла, а такія знаходкі значна больш рэдкія, бо захаванне арганікі вымагае спецыфічных умоваў, адсутнасць доступу кіслароду і дастатковая вільготнасць. Менавіта такім месцам ёсць археалагічныя помнікі ў Бешанковіцкім раёне Віцебскай вобласці. Наш ідал
быў знойдзены ў помніку Асавец-2, адной з 12 стаянак крывенскага тарфяніка. Першыя раскопкі ў тых месцах былі здзейснены яшчэ ў 1934 годзе, а пачынаючы з 66-га археалагічныя экспедыцыі ладзяцца там амаль штогод. У праекта даследаванняў нават ёсць свой сайт asavets.by. Там можна пабачыць фотаздымкі з раскопак, даведацца больш пра адзін з самых цікавых археалагічных комплексаў неаліту і бронзавага веку на тэрыторыі не толькі Беларусі, але і ўсёй усходняй Еўропы. У дагістарычныя часы на тым месцы было возера, на берагах якога сяліліся людзі. Гэта было нешта накшталт сезонных паселішчаў. Улетку людзі прыходзілі, лавілі рыбу, палявалі, а ўзімку сыходзілі ў больш сухія мясціны. З часам клімат змяніўся, стаў больш дажджлівым, узровень вады ў возеры паступова рос, і людзі вымушаны былі адыходзіць усё далей. Ну а возера паступова зарастала і пераўтварылася ў балота, такім чынам кансервуючы рэшткі ранейшага жыцця людзей. Унікальнасць крывенскага тарфяніка ў тым, што па яго помніках можна прасачыць жыццё на працягу 2500 гадоў. І за дзесяцігоддзе раскопак археолагі знайшлі там шмат усяго. Упрыгожванні з бурштыну, шыла, касцяныя і крэмніевыя наканечнікі для стрэл, каменныя рагавыя сякеры. Наш ідал вылучаецца сярод находак, але ён такі не адзіны. Мне яшчэ асабліва падабаецца амулет-змейка, таксама даволі выразная. І тое, што яе першапачатковая функцыя відавочна не была наўпрост мастацкай, не замінае мне ўспрымаць яе як эстэтычны аб'ект. Бо мне падабаецца яе дызайн? Так, вось менавіта дызайн, як адлюстраванне дасканаласці формы. Тое самае адбываецца, напрыклад, з каменнымі паліраванымі сякерамі. Ну, паглядзіце, ну гэта ж сапраўдная прыгажосць. Я калі бачу такія рэчы, нават на фотаздымку, узнікае моцнае жаданне дакрануцца, патрымаць іх у руках, адчуць гэтую форму. Менавіта гэтыя сякеры, няхай каменныя, але былі створаныя пазней, ужо бронзавым веку. У веку, пра які я распавяду ўжо іншым разам. А пакуль што дзякуй за ўвагу. Чытайце пра нашу спадчыну, наведвайце музеі, вандруйце і, галоўнае, беражыце сабе. Хадзіце не толькі ў мастацкія, але ў гістарычныя, краязнаўчыя музеі. Выпрацоўвайце ўменне убачыць прыгажосць у утылітарных прадметаў. Нават калі яны пакуль што выстаўленыя у не вельмі добрых умовах, не маюць добрага асвятлення, не суправаджаюцца мультымедыйнымі дадаткамі ці гістарычнымі каментарамі. Хадзіце, спажывайце. Ну а з вамі быў Мікіта Моніч. Хутка пабачымся, як заўсёды, каля культуры. Пака-пака.